Навошта ў Беларусі папулярызаваць расейскую мову? Міністр адукацыі Беларусі Андрей Іванец на канферэнцыі ў Маскве заявіў пра неабходнасць пашыраць і папулярызаваць расейскую мову ў Беларусі. Але ці сапраўды гэта неабходна? Па-першае, расейскай мове ў Беларусі абсалютна нічога не пагражае. Яна мае статус дзяржаўнай разам з беларускай. І пры гэтым яшчэ і дамінуе ў адукацыі, медыа, сферы культуры, бізнесе і навукова-тэхнічнай галіне. Па-другое, паводле перапісу, 54% жыхароў Беларусі назвалі роднай мовай беларускую, а 41% расейскую. Але ў Беларусі нават і блізка няма 54% беларускамоўных садкоў, школ, універсітэтаў, беларускамоўнага тэлебачання ў такім аб'ёме. Наадварот, у сістэме адукацыі пануе расейская мова. Паводле афіцыйнай статыстыкі, больш за 90% школьнікаў вучацца па-расейску, а па-беларуску каля 8%. Беларускую мову мы ее не насаждаем, но мы будем стремиться к тому, каб кожны беларус мог размаўляць на беларускай мове. Ёсць і яшчэ адзін важны момант. Расейская мова была навязаная беларусам у савецкія часы. Яе распаўсюджанне адбывалася праз медыйную прастору, адукацыйную сістэму і дзяржаўную палітыку, асабліва з 60-х гадоў 20-го стагоддзя. Міністр адукацыі заявіў, што расейская мова – гэта наш культурны код. Але дасканала авалодаць расейскай мовай атрымліваецца ў Беларусі далёка не ва ўсіх. Лукашенко дагэтуль размаўляе з выразным беларускім акцэнтам і рэгулярна выкарыстоўвае беларускія словы і выразы. І гэта паказвае простую рэч. Называць расейскую мову беларускім культурным кодам як мінімум абсурдна.